У Беларусі 21 гадзіна. На Белсаце аб'ектыў з інфармацыйнай карцінай дня. Еўрапейскія гульні скончыліся, падводзім вынікі разам з адмыслоўцамі. Беларусі гэта важнае мерапрыемства, а з пункту гледжання сусветнага спорту гэта вельмі такое маргінальнае, незначнае спартовае мерапрыемства. І за шараговымі меншукамі. Проводить концерты для пустых трибун, для волонтеров, которые также там участвуют, непонятно для чего. Зрабіць пасведчанне кіроўцы доступным. Вот эта педаль тормоза. Одновременно нажимается педаль на ноге, она там через рычаг связана. То есть может вполне нормальный, здоровый человек управлять этой машиной даже без рук. Еўрапейскія гульні, пра якія так шмат казалі дзяржаўныя тэлеканалы, скончыліся. Пра спартовыя вынікі пагаворым трохі пазней, а вось у колькі абышлася арганізацыя спаборніцтваў бюджэту. Яшчэ раней у палаце прадстаўнікоў распавёў міністр фінансаў. Прыкладна 265 мільёнаў долараў. Хаця 3 гады таму Александр Лукашенко абяцаў, што паўсотні на ўсе еўрапейскія гульні хопіць. Які прыбытак прынесла спартовае свята, пакуль невядома. З гледзяча рэалізацыі замежнай эканамічнай палітыкі, прыбытак ад еўрапейскіх гульняў складана ацаніць грашыма. Гэта значна пашырае інвестыцыйную прывабнасць краіны. 265 мільёнаў долараў – не канчатковая сума, мяркуе аглядальнік Віталь Цыганкоў. Але чыноўнікі ўзялі такія грошы з бюджэту не толькі для запрашэння турыстаў, таму і лічаць эфект ад еўрапейскіх гульняў па-свойму. Беларуская ўлада ацэньвае з пункту гледжання таго псіхалагічнага і палітычнага і, скажем так, нават прапагандысцкага эфекту, які гэтыя гульні акажуць на беларускае насельніцтва, як яны будуць выкарыстоўвацца ажно да прэзідэнцкіх выбараў. Для кіраўніка дзяржавы спаборніцтвы далі магчымасць пакрасавацца перад замежнымі і айчыннымі тэлекамерамі, паабдымацца са спартоўцамі, падарыць шакаладку немаўляці і запрасіць кіраўнікоў дзяржаваў удзельніц спаборніцтваў. Вы истинный не только мой друг, но и друг белорусского народа. У нас, вы знаете, большое культурное событие, не только спортивное. Здесь тысячи иностранцев. На жаль, прэзідэнты Украіны і Азербайджана не даехалі. Прэзідэнт Сербіі не прыйшоў на цырымонію адкрыцця ў знак пратэсту супраць удзелу Косава, а расійскі лідар спачатку даслаў прэм'ер-міністра Медведзева даціскаць пытанне інтэграцыі. Владзімір Пуцін прыехаў сёння на цырымонію закрыцця, але з Лукашэнкам не сустрэўся, спачатку наведаў спаборніцтвы па боксе, ды пабачыўся з кіраўніком Міжнароднага алімпійскага камітэту Томасам Бахам. Господин президент, приветствую вас в нашем доме. З гэтага пункту гледжання атрымаўся суцэльны нейкі такі дыпламатычны аблом і, напэўна, скажем, навука на будучыню, спроба з нічога зрабіць нейкую маштабную, скажем, дыпламатычную акцыю беларускім дыпламатам і кіраўнікам не ўдалася. Апроч Пуціна, Лукашенко запрасіў на цырымонію закрыцця прэзідэнтаў Таджыкістану і Арменіі. Ярослаў Стешек, Белсат. 50 краінаў-удзельніц, 15 відаў спорту, з іх 8 кваліфікацыйныя да Алімпіяды ў Токіё на лета і больш за 4000 спартоўцаў. Афіцыйная статыстыка другіх еўрапейскіх гульняў здольная ўразіць, прынамсі, беларускіх чыноўнікаў, якія адзін за адным чамусьці ўпарта называлі гэтыя гульні алімпійскімі. А тут яшчэ і другое месца Беларусі ў агульным медальным заліку, у якім з 69 заваяваных медалёў 24 залатыя. Ах, як шкада, што ў кожнага медаля, хоць еўрапейскага, хоць алімпійскага, заўсёды ёсць і адваротны бок. С другой стороны, посмотришь, что олимпийские лицензии в тех видах, которые разыгрывались на Европейских играх, мы завоевали ровно 0. Германия завоевала 7 медалей золотых, но 6 из них принесли им путевки прямые путевки на Олимпиаду в Токио. А мы завоевали ровно 0 олимпийских лицензий. Прынамсі, канфузам выглядаюць і лічбы ад памежнага камітэту, які налічыў крыху больш за 12 тысячаў замежнікаў, якія заехалі ў Беларусь паводле акрэдытацыі і квіткоў на гульні. Ды і гэтыя 12 з улікам тых больш як 4000 спартоўцаў. Нават калі дадаць тых, хто мог прыехаць праз Расею альбо прыляцець праз аэрапорт Менск і ўжо тут набыць квіткі, усё адно атрымліваецца ўдвая менш запланаваныя ўладамі 30 тысячаў. Помимо всего прочего, я вот к этой хотел бы аудитории обратиться. Вот 5 человек стоит. 2 девочки и 1 парень.
Што рабіць у гэткай сітуацыі? Ну, канешне ж, раздаваць квіткі бясплатна, альбо нават і заганяць на трыбуны сілком літаральна ўсіх, ад жаўнераў да лекараў. Як апынулася, фан-зоны пустыя, людзей няма, на трыбуны трэба заганяць бюджэтнікаў, а бюджэтнікі, якія былі з іншых гарадоў, яны нават і не прыйшлі на трыбуны, проста прыехалі, паглядзелі Менск. Чым жа яшчэ можна было б уразіцца на гэтай спартовай імпрэзе? Выдаткамі на арганізацыю, якія ад пачаткова заяўленых 50 мільёнаў долараў США у выніку выраслі больш як у 5 разоў. Проводить концерты для пустых трибун, для волонтеров, которые также там участвуют, непонятно для чего. Чтобы 50 человек, идя по тротуару, мне давали 5, говорили спасибо. Траты налогоплательщиков не оправданы, потому что это сделано для единиц. Это сделано для очень узкого круга людей. На эти игры потрачено 265 миллионов долларов с бюджета наших налогов. Вот скажите, оправданы такие траты, либо нет? И почему? Ваше отношение? Вы можете представить? Я думаю, что это да. Потому что это игры, это европейские игры. И другая сторона, что это не наши налоги там и все остальное, это европейские деньги вложены. Или нет? Нет, да. Наши? Наши. Ну, бывает по-разному. Падобны настрой, дарэчы, не толькі ў Менску, цвердзіць блогер Нехта, які ад самага пачатку называе гэтыя гульні не еўрапейскімі, а галоднымі. Людзі ў рэгіёнах пішуць у суполках адкрыта, уже не баяцца, уже не просяць ананімна, а пішуць на тое, што сапраўды гэтыя грошы можна было б накіраваць у шпіталі, у школы, калі увесь час просяць скінуцца або на падручнікі, або на некая пафарбоўку сценаў, а ў гэты час яны пайшлі на забавы аднаго чалавека. Вообще за бюджетные деньги такое проводить, это, я считаю, преступление, понимаете. Нужно, во всем мире проводится, старается окупить международные спонсоры, телеправа. У нас это ничего не сыграло. Вешать на страну на народ такой долг, потом это аукнется. Хаця Беларусі да пазыкаў не прызвычайвацца. Гэтыя гульні зладзілі за крэдыт. А вось як выклінчым у каго-небудзь зноўку грошай, абавязкова яшчэ што-небудзь правядзем. Валер Руселік, Белсат. Жыхары Светлагорску перахапілі эстафету кармлення галубоў у берасцейцаў. Акцыі пратэсту супраць заводу белянай цэлюлозы цягнуцца ўжо паўгода. Сёння жыхароў Светлагорску прыехаў падтрымаць апазіцыйны лідар Мікола Статкевіч. Каб дамагчыся спынення шкоднай вытворчасці, ён заклікае жыхароў выкарыстаць сёлетнія парламенцкія выбары. Это легальная магчымасць сабраць людзей. Калі пачнецца тут кампанія па гораду на гэты час, то уже да той сустрэчы уже ўлада нешта пачне абяцаць як мінімум. А калі збярэце 500 человек тут хотя бы, город невеликий, то, поверьте, они пачнуць, ну, як мінімум спыняць завод і пачнуць некія ачысныя рабіць. У 2012 годзе жыхары Светлагорску сабралі 10 тысяч подпісаў супраць будаўніцтва заводу. Нягледзячы на гэта, яго збудавалі і ўжо хутка прадпрыемства запрацуе на 3/4 сваёй моцы. Жыхары гораду і бліжэйшых паселішчаў скардзяцца на смурод, а шэраг эколагаў называе выкіды заводу небяспечнымі. Я никуда не поеду. Да вы что, еще на метр, говорят, вода поднимется. Прынамсі 5 загінулых, 2 зніклых без звестак, 130 асобаў шпіталізавалі і 1000 эвакуяваныя. Больш за 50 паселішчаў пацярпелі ад паводку ў Іркутскай вобласці Расіі. Уладзімір Пуцін адразу з саміту Вялікай двадцаткі ў японскім горадзе Осака накіраваўся да месца падзеяў. Мы с вами прекрасно понимаем, знаем ситуацию в сибирских регионах. Здесь в том числе лето очень короткое, зима наступает быстро, а паводок-то еще не закончился. Вода не сошла. Когда строить будем? Времени очень мало. Нужно сделать все, чтобы люди не оказались в палатках, когда наступят холода. Ну и вообще предусмотреть все возможные варианты событий. У рэгіёне існуе рызыка інфекцыі. Пад павадак трапілі вадазаборы, якія забяспечвалі людзей вадою. МНС Расіі сфармавала групоўку з 1000 чалавек, але гэтага мала, абвесцілі набор добраахвотнікаў. Тут надо будет помогать однозначно, потому что и технику надо добавлять, и людей. У Іркутскай вобласці працуюць 20 пунктаў часовага размяшчэння. У іх цяпер больш за 1500 чалавек. Мужчина подплыл на лодке, сказал, что кто-нибудь из детей сядьте, я вот села. Сітуацыя стала надзвычайнай яшчэ ў ноч на 26 чэрвеня, калі ўзровень шэрагу мясцовых рэкаў вырас на 3 метры вышэй за крытычную адзнаку. Федэральныя ўлады адрэагавалі толькі ў пятніцу, калі стала вядома пра смерць 2 чалавек. Ян Вярбіцкі, Белсат.
Штогод у Менску ўтвараецца больш за 700 тысяч тонн цвёрдых камунальных адкідаў. Летась жыхары сталіцы сабралі 180 тысячаў тонн другаснай сыравіны, шкла, паперы, пластыка ды іншых матэрыялаў. Смецце з кантэйнераў яшчэ раз размяркоўваецца на 4 сартавальных лініях. Завод спецкамун «Аўтатранс» побач з палігонам Тростянецкім адно з такіх месцаў. Отбираются полимерные отходы, все виды ПЭТ-бутылки, алюминиевая банка, картон, пленка. Все получается из контейнеров для раздельного сбора, и догружаем данное производство смешанными отходами для того, чтобы загрузить данное предприятие. Агулам у сталіцы каля 12 тысяч кантэйнераў для асобнага збору смецця. У некаторых частках гораду менчукі сартуюць у кантэйнеры адпаведныя віды адкідаў, але так пакуль не паўсюдна. В другой части места, где образуются или стоят данные контейнеры, может все в подряд быть. Ну и строительный мусор, и какие-то органические отходы жизнедеятельности нас с вами. Аператор другасных матэрыяльных рэсурсаў – арганізацыя, што наладжвае працэс абыходжання з другаснымі адкідамі. Дзяржаўная установа запустила рух «Мэта-99». Ідэя руху – максімальна перапрацоўваць смецце і зменшыць колькасць адкідаў. Лозунг у нас «возьми на один пакет меньше». То есть прежде чем купить какой-то продукт, подумать, нужно вам его упаковать или нет. А как это сделать? Можно взять свою торбу, экоторбу, которая сшитая, либо фруктовку для фруктов. Штогод на заводе адбіраецца каля 30 тоннаў другаснай сыравіны. Гэта каля траціны ад усяго смецця, якое трапляе на спецкамун «Аўтатранс». Тое, што не перапрацоўваецца, захоўваецца тут, на палігоне Тростянецкім. Да 2022 года яго плануюць ужо зачыніць. Адначасова з гэтым побач з палігонам мусіць запрацаваць новы завод па спальванню смецця. А зменшыць колькасць смецця на адмысловых палігонах можа кожны з нас. Варта сартаваць смецце, ды не набываць тавару ў пакаванні, што не перапрацоўваецца. Наста Каханович, Белсад. Аўтамабіль не раскоша, а сродак перамяшчэння. Гэта ведалі яшчэ героі Ільфа і Пятрова ў залатым цяляце. А для вазочнікаў у Беларусі гэта часта адзіны сродак мабільнага перамяшчэння. Бо грамадскі транспарт і гарадская прастора дагэтуль не зрабіліся безбар'ерным асяроддзем. Раньше при Советском Союзе я сам учился на это. Это была очень большая такая помощь для этих вот людей. Собирали группы по 30 человек и отправляли на обучение. В настоящее время это все урезано. З нязручнасцямі сутыкнуўся і гарадзенец Алексей Лук'янчык, калі хацеў атрымаць правы. Ніводная аўташкола ў горадзе не прыняла яго на навучанне, бо ў маладога чалавека не працуе левая рука. Адмысловыя курсы кіравання для людзей з інваліднасцю існуюць толькі ў Менску. Таму Алексей распачаў збор подпісаў за стварэнне аналагічных у горадні. Немагчыма там гарадзенцу ці жыхару другому гораду Беларусі паехаць там на нейкі пэўны час, зняць жыллё, питаться, оторваться от працы и отрымать права. Это выйдя як кошт автомобиля. Вот эта педаль тормоза. Одновременно нажимается педаль на ноге, она там через рычаг связана. То есть может вполне нормальный, здоровый человек управлять этой машиной даже без рук. Тое, што ў горадні наспела патрэба ў сваёй такой аўташколе, сцвярджае старшыня гарадзенскай аб'яднанай асацыяцыі інвалідаў-вазочнікаў Сергей Фешченко. Толькі ён ведае каля 10 асобаў з інваліднасцю, што хочуць вучыцца кіраванню. Патэнцыйных ахвочых можа быць больш. Галоўнае – атрымаць дазвол ад медычнай камісіі. Функцыя тых органаў, которые патрэбны для кіравання аўтамабілем, і гэта і ёсць галоўны крытэрый. Канешне, водительская комиссия, якая створана при кожнай паліклініцы па месцы жыхарства, гэта вырашае. Падпісаць электронную петыцыю за стварэнне курсаў кіравання для людзей з інваліднасцю можна ў інтэрнэце на сайце «Удобны горад» яшчэ цягам 23 дзён. Затым подпісы накіруюць на разгляд у гарадзенскі абласны выканаўчы камітэт і ДАІ гарадзенскай вобласці. Юлія Лабанова, Белсад.